Чыноўнікі прыдумалі новы спосаб у барацьбе з недахопам медыкаў. Вялікія тэрміны для удзельнікаў дваравых чатаў і фестываль касплею ў Мінску. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навін у нядзелі 22 сакавіка на Белсаце. Вітаю! Амаль усіх будучых студэнтаў Менскага медуніверсітэту будзе чакаць адпрацоўка. ВНУ скараціла колькасць платных месцаў да 30, ім пакінуўшы набор толькі на бюджэт. Будучыя лекары, у тым ліку стаматолагі і педыятры, будуць вымушаныя пасля вучобы абавязкова адпрацоўваць 5 гадоў. 30 асоб, у якім пакінулі магчымасць атрымання платнай адукацыі і свабоднага дыплому, гэта фармацэўты завочнай формы адукацыі. Усяго ВНУ плануе прыняць больш за 1300 студэнтаў, з іх 782 паводле мэтавага скіравання. Гэта значыць, што выпускнікі установы вернуцца на працу ва ўжо вызначаныя установы. Навіну ўжо абмяркоўваюць у сацыяльнай сетцы Threads. Пад допісам адной з карыстальніц сабралася больш за 100 каментароў. Вось дурні. Значна больш элегантна было б улітаваць адпрацоўку і платнікам, пра што ходзяць кулуарна чуткі ўжо 2-3 гады. Можа таму, што людзі сыходзяць з медыцыны і ўвесь час не хапае лекараў, асабліва на раёнах, а паводле размеркавання іх якраз туды і скіруюць. І будзе каму працаваць гадоў 5. Драконаўскія прысуды ў так званай справе дваравых чатаў. Вырак для Ірыны Якулевай і Анжэлы Агарок 8,5 гадоў. Для Вікторыі Грынько 9 гадоў калоніі. Дадаткова ўсім прысудзілі 45 000 рублёў штрафу. У гэтай справе 19 сакавіка судзілі і Наталю Дароніну. Жанчыну пакаралі 8,5 гадамі калоніі. Адметна, што ейнага мужа Сергея Дароніна ў той жа дзень памілавалі ўжо ў межах угоды з США. Тым часам праваабаронцы сведчаць пра шэраг абмежаванняў для палітвязняў, якіх вызвалілі падчас памілавання і дазволілі застацца ў Беларусі. Гэтак людзям пагражаюць новым зняволеннем за паўторнае парушэнне. Некаторым з іх на момант выхаду з турмаў аддалі толькі пашпарты, але без даведкі аб вызваленні. А камусьці не выдалі пашпартоў, маўляў, яны нібыта згубіліся. А ініцыятыва «Ружовыя касынкі» са спасылкаю на крыніцы паведамляе, што вызваленым палітвязням забаранілі карыстацца сімкамі і банкаўскімі картамі. Лукашенко і Путін правялі тэлефонную размову. Абмяркоўвалі, цытата, пытанні далейшага развіцця двухбаковай супрацы ў розных галінах, а таксама актуальна міжнародныя тэмы. Канец цытаты. Адметна, што гэта размова адбылася неўзабаве пасля візіту ў Менск спецпасланніка Дональда Трампа Джона Коула. Па яе выніках Лукашенко памілаваў 250 палітвязняў, 15 з якіх без дакументаў выслаў у Літву. На дадатак узурпатар паабяцаў прыехаць у США на паседжанне Трампаўскай рады міру. На першае паседжанне гэтай арганізацыі месяц таму Лукашенко не паляцеў. Цяпер ён патлумачыў гэта нібыта правяраннем боегатовасці войска. Зрэшты, эксперты выказалі меркаванне, што супраць паездкі Лукашэнкі ў ЗША выступіў Крэмль. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп у сваёй сетцы Truth Social прыгразіў знішчыць электрастанцыі Ірану, калі Тэгеран не адкрые цалкам Хурмузскую пратоку цягам 48 гадзінаў. Літаральна напярэдадні Трамп казаў пра згортванне вайны. Калі Іран не адкрые цалкам, адмовіўшыся ад пагрозаў Хурмузскую пратоку цягам 48 гадзінаў з гэтага моманту, Злучаныя Штаты Амерыкі нанясуць удары і знішчаць іх розныя электрастанцыі, пачаўшы з самай буйной. Аб'яднанае баявое камандаванне Ірану папярэдзіла, што ў выпадку атакі на паліўную і энергетычную інфраструктуру краіны яно заатакуе ўсе энергетычныя аб'екты ЗША ў рэгіёне. Пасля пачатку вайны Іран заблакаваў суднаходства праз Хурмузскую пратоку. Гэтым марскім шляхам праходзіць каля 5-й часткі сусветных паставак нафты і звадкаванага прыроднага газу. Блакада пратокі стварае пагрозу глобальнага энергетычнага крызісу і на мінулым тыдні ўжо прывяло да росту цэнаў на газ у Еўропе на 35%. Тым часам у Гомельскім раёне разбіўся беспілотнік. Яго аскепкі ўпалі на самай мяжы з Украінаю ў лясным масіве за 1 кіламетр ад пасёлку Чаплін. Пра інцыдэнт напісала раённая газета «Маяк». Маўляў, мадэль БПЛА не ўстаноўленая. Пры гэтым фота самого дрону не апублікавалі. Паводле кіраўніка ўнутранымі войскамі МУС Мікалая Карпянкова за мінулы год у краіне размінавалі 520 беспілотнікаў. З іх траціна аказалася баявымі. Пры гэтым менавіта Гомельская вобласць была лідарам паводле колькасці задачаў такога характару, адзначыў Карпянкоў.
У Лідзе на пешаходным пераходзе загінула жанчына, яе збіў легкавік. Трагедыя адбылася ўвечары на вуліцы Машэрава побач з домам нумар 19. 58-гадовы кіроўца за стырном «Тойота» не зменшыў хуткасці перад нерэгуляваным пешаходным пераходам і збіў 66-гадовую жанчыну. Ад атрыманых цялесных пашкоджанняў пешаход памерла на месцы. Распачатая крымінальная справа вядзецца следства. Кіроўцу пагражае да 5 гадоў зняволення. А ў Гомлі таксама на пешаходным пераходзе 33-гадовы кіроўца Audi 80 збіў 2 падлеткаў. Хлопцы 15 і 17 гадоў удвух рухаліся на адным электрасамакаце. Паводле ДАІ яны выехалі на пераход на забараняльны сігнал светлафора. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый выратавалі рыбака на слаломным канале. Здарэнне адбылося побач з вёскай Сёмку гарадок у Менскім раёне. Адметна, што ратавальнікі праводзілі прафілактычныя захады ў папераджэнні гібелі людзей на водных аб'ектах. Акурат у гэты момант яны заўважылі мужчыну, які праваліўся пад лёд за 5 метраў ад берагу. Яго выцягнулі з дапамогай вяроўкі. Паспрыяла і тое, што рыбак быў у выратавальнай камізэльцы. Гэта дазволіла яму утрымацца на паверхні. Медычная дапамога мужчыну не спатрэбілася. На мінскіх вуліцах гэтымі днямі можна сустрэць герояў коміксаў, кніг і анімэ. Яны ўдзельнікі фестывалю гульняў і касплею «Цёмныя матэрыі». Хто хаваецца за маскамі фантазійных істотаў? Прапаную даведацца проста цяпер. Я заводчанин. Это секрет, если честно. О, как? Историк. Я заведующая в зоомагазине. Помощник директора, можно сказать. Монтажник. Специалистом по рекламным коммуникациям. Кондитер. А у вас? Я медсестра. А у вас? А я фотограф. Я студент и учусь на парикмахера. Я владелец кофейни. В Санкт-Петербурге, в оранжерее Таврического сада, у нас кофейня «Ива». Электромехаником. Я оптик-механик. Пенсионер. Тым часам беларусы ў Вільні сустракалі каляндарную вясну. Вадзілі карагоды, гралі ў народныя гульні, спявалі вяснянкі ды частавалі адно аднаго птушкамі з цеста. Старажытны беларускі абрад гукання вясны зладзіў этнацэнтр «Світанак». Сутнасць сённяшняга свята – гэта адзначыць веснавое раўнадзенства. Ёсць і мова, ёсць культура, ёсць танцы, спевы, і нават няма адчування, што ты знаходзішся ў Літве. І такія месцы дазваляюць тебе адчуць то, што ты у сябе дома, у сябе на радзіме, калі няма магчымасці вярнуцца. А попераду белая лебедка. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры нядзельнай студыі «Белсат» о 20 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».